Добрый вечер, шановное господарство. Вы глядите на простую трансляцию Радио Свобода. Мы находимся на улице Карла Маркса у Менску. Тут годину тому затрымали трох сябраў Маладога фронту. Зміцер Дашкевич, кіраўнік арганізацыі, а таксама Артём Левченко, Сергей Пальчэўскі былі затрыманыя людзьмі ў цывільным. Яны знаходзіліся тут у кватэры пісьменніка Уладзіміра і Валентина Орловых, усталёўвалі мэблю. Потым, калі хлопцы замовілі ежу, замест дастаўкі да іх прыехалі міліцыянты ў цывільным, і як пра гэта паведаміла Наста Дашкевич у сваім фейсбуку, іх выводзілі адсюль людзі ў масках са звязанымі рукамі. Спачатку вывели з метра Дашкевича і Артёма Левченко. У гэты час Сергей Пальчэўскі ад'язджаў па інструменты на аўтамабілі Дашкевича. Калі ён пад'ехаў, відаць, не захацеў выходзіць з аўтамабілю, і можна пабачыць, што тут разбітая левая шыба акурат каля крэсла кіроўцы. Можна меркаваць, што яго адтуль дасталі сілай. Што з імі адбываецца зараз, невядома. Іх звезлі, і Наста Дашкевич склікае прэсавую канферэнцыю тут каля разбітага аўтамабіля праз 1 гадзіну. Сённяшні вечар гэта працяг затрыманняў, якія праходзяць амаль штодня цягам 2 апошніх тыдняў. Учора стала вядома пра затрыманне 11, як найменш 11 чалавек. Некаторыя з іх сябры Белага легіёну, і, відаць, гэта звязваюць з заявай прэзідэнта Александра Лукашэнкі пра тое, што ў Беларусі выкрылі арганізацыю баевікоў, якія рыхтаваліся ў лагеры паміж Бабруйскам і Баранавічамі. Сёння сталі вядомыя імёны большасці гэтых людзей, але затрыманні не прыпыніліся. І літаральна гадзіну таму затрымалі яшчэ 3 сябраў Маладога фронту. Нагадаю, гэта ўжо не першае затрыманне за апошні месяц. Зміцер Дашкевич ужо адбываў 3 сутак за ўдзел у несанкцыянаваным мітынгу ў Курапатах. Там Малады фронт узначаліў абарону месца масавых пахаванняў. Я нагадаю, што інфармацыю пра затрыманне Змітра Дашкевіча, Артёма Левченко і Сергея Пальчэўскага стала вядома ад Насты Дашкевич. Гадзіну таму яна напісала наступнае, я працытую: затрымалі Змітра і Артёма, яны ставілі кухню ў шматпаважаных Орловых Уладзіміра і Валентины. Замовілі ежу для сябе з дастаўкай, але замест піцы уварваліся міліцыянты ў штатскім. Пальчэўскі Сергей у гэты час ездзіў на нашай машыне за неабходнымі інструментамі. Пад'язджаючы да кватэры, яго захацелі затрымаць. Відаць, ён вырашыў не выходзіць з машыны. У машыны разбітае бакавое шкло, машына раскрытая, Сергея няма. Гарыце вы ўсе ў аду, таварышы. Гэта была цытата в посту Насты Дашкевич. Першымі сюды падышлі да месца здарэння карэспандэнты Еўрарадыё. Яны заўважылі людзей, якія заклейвалі пабітае шкло пакетамі, але пры з'яўленні журналістаў яны селі ў мікрааўтобус і з'ехалі адсюль. Пакуль не вядома абсалютна нічога, за што быў затрыманы Зміцер Дашкевич з Пальчэўскім і Левченкам. Нагадаю, ён адбываў тэрмін, ён
трое сутак правёў у ізалятары за ўдзел у несанкцыянаваным мітынгу ў Курапатах на месцы масавых затрыманняў, дзе ішла будова і дзе Малады фронт узначаліў пратэст. Пасля заявы Александра Лукашэнкі пра тое, што трэба даставаць разынкі з булкі самых актыўных удзельнікаў маршу недармаедаў і тых, хто заклікае да масавага ўдзелу ў дні волі 25 сакавіка у бліжэйшую суботу пачаліся затрыманні людзей. Найперш гэта былі актывісты ў рэгіёнах, іх затрымлівалі пасля маршу недармаедаў, якія не былі санкцыянаваныя з уладамі. Потым з'явілася інфармацыя пра трэніровачны лагер каля паміж Бабруйскам і Баранавічамі, але пра гэта Александр Лукашенко распавёў учора, і на сёння вядома, як найменш 11 чалавек затрыманыя і, верагодна, яны знаходзяцца ў следчым ізалятары Камітэта дзяржаўных спраў. Зміцер Дашкевіч актыўна ў сваім фейсбуку заклікаў людзей таксама прыходзіць на марш 25 сакавіка на дзень волі. Ён, як і Мікалай Статкевіч, прапануе ісці ад Акадэміі навук да плошчы Незалежнасці, у той час як аргкамітэт так і не дамовіўся з Статкевічам і вызначыў, што будзе рухацца ад Акадэміі навук да Кастрычніцкай плошчы. Нагадаю, неўзабаве тут павінна з'явіцца Наста Дашкевіч. Яна абвесціла пра спантанную прэс-канферэнцыю каля разбітай машыны. Тут уже зараз збіраюцца журналісты іншых выданняў. Шкло пабітае раней машына Дашкевічаў заклеенная пакетамі. Журналісты Еўрараду, якія прыйшлі сюды адразу пасля паведамлення пра затрыманне, заўважылі, як людзі у цывільным заклейвалі гэтае вакно, але пры з'яўленні журналістаў яны адразу з'ехалі адсюль на мікрааўтобусе. Паводле дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясна», толькі з пачатку сакавіка ў Беларусі ўжо затрымана больш за 260 чалавек. Большая колькасць з іх былі затрыманыя толькі за апошнія 2 тыдні, калі Александр Лукашенко загадаў даставаць разынкі з булкі, то бок затрымліваць самых актыўных удзельнікаў маршаў недармаедаў і грамадскіх актывістаў, якія заклікалі людзей збірацца 25 сакавіка у Менску на дзень волі, а 26 сакавіка у сваіх гарадах на цэнтральных плошчах. Таксама заклікаў да гэтага і Зміцер Дашкевіч. Нагадаю, сярод беларускай апазіцыі няма дагэтуль агульнага меркавання пра тое, як мусіць праходзіць гэты марш. Аргкамітэт так і не атрымаў дазволу ад мернага райвыканкаму, ён адтэрміноўваецца, і шары вырашылі, што
калёна ад акадэміі навук будзе рухацца да Кастрычніцкай плошчы. У той жа час Мікалай Статкевіч і Зміцер Дашкевіч заклікаюць людзей ісці да плошчы Незалежнасці. Тут зараз таксама можам пабачыць, што збіраюць не толькі журналісты, падыходзяць грамадскія актывісты, Таксама сюди прийшов з ліку перших політиків Олексій Янукевич. Зараз поговоримо з ним. Вітаю, Олексій. Вы адзін з нямногіх палітыкаў, якія дагэтуль яшчэ не падпалі пад рэпрэсіі. Скажыце, калі ласка, што вы думаеце ўвогуле пра працяг усіх гэтых затрыманняў? Чарговым затрыманым быў акурат Зміцер Дашкевіч і іншыя сябры Маладога фронту. Но мы бачым, што тое вар'яцтва, якое пачалося 2 тыдні таму, папросту набірае абароты. Раней гэта былі толькі адміністрацыйныя справы, зараз пачаліся крымінальныя, зараз пачалі біць машыны, выцягваць людзей гвалтам. Гэта ўсё сведчыць аб тым, што на самым версе ўлады пануе нейкая неадэкватная ацэнка цяперашняй сітуацыі, пануе гістэрыя, і натуральна в гэтых умовах вельмі важна, каб беларускае грамадства захавала арганізаванасць, каб не ўпадаць ні ў які страх, ці ў паніку, ці ў нешта яшчэ. У любым выпадку это наша краіна, была, ёсць і будзе, і не трэба баяцца. Трэба ўсё роўна рабіць тую справу, якую мы мусім рабіць, наколькі ёсць такая магчымасць. Скажыце, у сувязі з тымі затрыманнямі, якія зараз праводзяцца, ці не гэта паўплывала на ваш графік, што вы зараз робіце і як паводзіце там пэўныя меры перасцярогі, ці выхоўваеце? Нейкіх адмысловых мераў перасцярогі, каб хавацца, ці яшчэ нечага такога я не раблю. Натуральна, імкнуся, каб ведалі мае паплечнікі, дзе я знаходжуся, не знаходзяцца аднаму, каб у тым выпадку, калі будуць імкненні і спробы затрымання, проста пра гэта было вядома. Я думаю, што гэта адзінае, як можна перасцерагацца на сённяшні момант. Але так, безумоўна, тое, што выпадаюць людзі, адбываюцца гэтыя арышты, робіць рэжым працы ў пэўным сэнсе экстрэмальным. Дзякуй вялікі, Фёдор Алексей. Зараз падышла сюды Настя Дашкевич. Добре. Подождите, дайте нам Настя. Ну вот скажи, как ты доведалась, что тебе люди рассказали, что тут было? Я доведалась так, что мне написала Валентина Аксак. Зміцер сёння працаваў, і он ставіў кухню шматпаважаным Орловым. И мне позвонила Валентина, сказала, что Зміцер з Артёмом затрыманы. Падрабязнасці былі такія, што яны выклікалі ежу нейкую з дастаўкай на дом. Замест ежы ворвалась міліцыя. Як я зразумела, нават з спадаром Орловым разбілі кухонную дзвер, забіралі гвалтоўна. На гэтай машыне ехаў іншы маладафронту Сергей Пальчэўскі. І ён заязджаў да нас да хаты, браў нейкія недастаючыя інструменты, которых ім не хапала. І як мы бачым па машыне, відаць, ён вырашыў не выходзіць з машыны, хутчэй за ўсё, і яго даставалі з машыны гвалтоўна. Я гэта звязваю ўсё з сённяшнімі масавымі затрыманнямі, таму зараз неўзабаве адбудзецца прэс-канферэнцыя, дзе будуць сябры і сваякі затрыманых. Будзем нешта думаць, будзем даваць інфармацыю. Ну, что стало? Вот эта заява Лукашенко, что у нас тут 2 десятки таких вот экстремистов, это просто некая истерия перед 25-м? Что это? Это и то, и то. Я думаю, што мы дакладна гэта будзем ведаць бліжэйшыя дні.
Я, конечно, не хочу думать, что это звязано з заявами Лукашенки. Я хочу думать, что это звязано з превентивним затриманням 25 сакавіка. Но, але на вялікі жаль, мой досвід показывает, что, магчыма, гэта вся гэта агульная істерія, что не хапіла ім некалькі десяткаў, як сказал Лукашенко, каб дабраць сяброў арганізацыі, которые 15 гадоў не існуе. Магчыма, вырашылі дабраць сённяшнімі молодофронтовцамі. А ці вядома настаю, дзе знаходзіцца, куды адвезлі, ці вы нейкую інфармацыю пра месцазнаходжанне маеце? Дакладна невядома, ёсць інфармацыя, што яны знаходзяцца ў ленінскім раусе, нейкі час там былі. І пасля гэтай размовы я паеду туды і спадзяюся, што я атрымаю нейкую інфармацыю. А хто павінен сюды прыйсці яшчэ? Падыдзе сяброўка сённяшніх затрыманцаў, которая ведае многіх асабіста, і жонка аднаго з затрыманых. Там літаральна 5-10 хвілін пачакаем. Уже пачнем? Ну, давайте, сябры, тады пачнем, напэўна. Ну, трэба, Як вы ўсе ведаеце, цягам літаральна менш за сутак адбылося масавае, скажем так, затрыманне, і прытым у большасці выпадкаў у асабліва жорсткай форме. У асноўным гэта былыя сябры і досыць актыўныя Белага легіёну. Сама арганізацыя ўжо колькі год не існуе, але відавочна, што паміж людзьмі, якія доўгі час разам супольна займаліся патрыятычным выхаваннем моладзі. Многія кадры, якія прайшлі праз легіён, былі і аднымі з лепшых навучэнцаў і потым афіцэраў той самай вайсковай акадэміі. І гэтыя людзі, пасля таго, як арганізацыя перастала дзейнічаць, відавочна падтрымлівалі паміж сабой і сяброўскія сувязі, і разам бавілі вольны час і займаліся нармальным здаровым ладам жыцця і гэтак далей. І тым больш абсурдна, дзіўна, жорстка і абсалютна неабгрунтавана яны былі затрыманыя па падазрэнні ў тым, што яны як быццам бы маглі кагосьці навучаць дзеля таго, каб потым арганізоўваць масавыя беспарадкі. Мяне ўласна, як чалавека, які шмат год разам з гэтымі людзьмі, насцярожыў той момант, калі у суботу з'явілася абсалютна ліпавая, фейкавая улётка ў інтэрнэце, як быццам бы ад Белага легіёну, у якой заклікалася да дзеянняў жорсткіх з прымяненнем зброі 25 сакавіка. Гэтага не магло ніколі быць, ні тады, калі дзейнічала арганізацыя, ні тым больш зараз, таму што легіён заўсёды быў за адэкватнае, скажем, успрыняцце рэчаіснасці і рэакцыі на любыя знешнія падзеі. Заўсёды быў за незалежнасць Беларусі, за патрыятычнае выхаванне моладзі і заклікаць людзей да такіх беспарадкаў, гэта, в прынцыпе, ні ў якія часы ніколі не магло быць. Тым больш, зараз досыць прафесійна зроблена вось гэтая з выявай, якую з'яўляецца сімвалам Белага легіёну. І нічога не заставалася, як хутка рэагаваць і распавесці максімальна шырока праўду, што гэта фейк. Гэта абсалютная хлусня і можна толькі здагадвацца, каму і навошта гэта было. І мы пераканаліся ў хуткасці, навошта каму гэта было, бо пры затрыманні некаторых з іх было там дзесьці мімаходзь сказана, што вось гэта улётка стала падставай для таго, каб пачаць былых чальцоў легіёна масава забіраць для высвятлення гэтых абставінаў. Это выступала Ніна Шыдлоўская з згуртавання беларусаў свету бацькаўшчыны і сяброўка затрыманага учора Міраслава Лазоўскага. Пачалося з Міраслава Лазоўскага і Сяржука Чыслава, так. І у мяне абсалютна тады я была яшчэ глыбей ва ўсё гэта заангажаваная. І, дарэчы, я хочу сказаць дзякуй вялікі вам, шаноўныя калегі з прэсы, бо дзякуючы тады вашай падтрымцы, максімальна хуткай публічнасці, супольнай такой працы з праваабаронцамі, тады ўсё ж такі удалося збіць вось гэтае жаданне на іх павесіць усіх сабак, якіх толькі можна было. Я спадзяюся, што гэтым разам таксама атрымаецца адстаяць невінаватасць невінаватых абсалютна людзей, найлепшых патрыётаў, якія, напрыклад, у дачыненні да таго самага 25 сакавіка былі і ёсць адназначнага меркавання, што гэта мусіла быць святочнае шэсце, якое мусіла паказаць нашу салідарнасць і кансалідаванасць як беларусаў, як беларускага народа, а ні ў якім выпадку не мерапрыемства, дзе трэба ўшчыняць верхал, якісь супрацьпраўныя дзеянні.
Ніна Шыдлоўская, вельмі блізкі сябар Міраслава Лазоўскага, сябар многіх з тых, каго затрымалі, а па стане на сёння гэта ўжо 11 чалавек і лёс двух невядомы. Мы не можам знайсці ні сваякоў, ні іхныя тэлефоны. Старшыня рады згуртавання Беларусі Света Бацькаўшчына. А скажите, Конечно, надо. Ганне Дунтуковай дасталася, мабыць, найбольш у тым плане, што яны з Андрэем, з мужам і сябрам ехалі з малым дзіцём, каб паехаць на адпачынак. Так, мы ехали... это вы Ганна Дунтукова, представлю, Не, я не часто. Жанка затрыманага учора. Мы ехали отдыхать. Это был мне подарок на 8 марта. После рабочего сезона мы ехали Чернигов, Киев, Житомир. То есть каждый город это был мне за материалами, отдохнуть и на скалы. Муж у меня скалолаз, он занимается этим давно. И мы доехали до границы, и на границе на пропускном пункте нас пропустили, а мужа и еще друга нашего взяли под руки и увели. Меня с ребенком стали на улице, к нам подошли сотрудники, успокаивали, сказали, что ничего страшного нету. Я думала, что это розыгрыш, все ждала, когда нас отпустят, но нас завели в здание и держали около 4 часов. Не допрашивали, просто разговаривали, куда мы едем, что мы делаем, куда, зачем. Мужа тоже не допрашивали, просто забрали, описали вещи, конфисковали машину, машина друга. Все вытряхнули с моего рюкзака, сказали, что можно забрать, но рюкзак забрали. Забрали наше снаряжение альпинистское. Все гроши, банковские картки. У мужа были, деньги, у него были все деньги наши, семейные. У него были на карточке, и деньги на отдых. Все забрали. Я объясняла, что мне нужно вернуться, я одна с ребенком остаюсь. Мне сказали, что все, извините, это не наши проблемы. И все мы вам расскажем в Минске. До Минска было около 500 километров. В час ночи мы выехали, ребенок не кушал. С дня мы, не знаю, мы думали, что мы доедем куда-то покушаем, но он не кушал, покормить негде было. В общем, мы ехали ночь, меня на Могилевской высадили, вызвали такси, я доехала домой, мужа и друга нашего забрали. И все. Назовите, каких зовут? Дундуков Андрей, мой муж, и Степанов Максим. Степанов Максим, вот, их забрали, где находится, я не знаю. Сказали, Анна Дундукова. Пытались вы там в бюро несчастных случаев позвонить, сказать? Я сегодня заходила в КГБ, писала заявление, то есть я заходила к начальнику, мне сказали, что данных никаких не могут дать, они ничего не знают, где находится, не знают. Сказали, что на устном основании мне ничего дать не могут. Я писала заявление, чтобы найти ребят, мужа и Максима, чтобы мне хоть какую-то информацию предоставили. Мне сказали, что, возможно, мне позвонят, но я так понимаю, что эта бумажка ушла куда-то в бухгалтерию или еще куда-то. И на этом все. То есть они номер телефона попросили, сказали, что в течение 24 часов после задержания мне должны отзвониться. 24 часа, а через полтора часа уже заканчиваются. То есть если в течение полутора часов мне не отзваниваются, то есть их задерживают на 3 суток. И через 3 суток, возможно, мне позвонят, что-то скажут. Адвокат какой-то есть у него? То есть вы не знаете, как заключить соглашение? Так, ми от зараз у вельми щільній супрацовництві з правоохоронним центром «Весна». Практично вже кожному адвокату професійних там хапає. Просто зараз ідуть домовленості, хто худший, там, з ким зустрітися і так далі. Тому от сьогодні для Мирослава Лазовського вже була домова заключена. Вже адвокатка провела паўдні у слідчым управлінні Комітету Держбезпеки Республики Беларусь. І єдине, що ёй там просто ганяли по колу даведачных розных службаў, толком не даючы нейкай інфармацыі, адносна іншых так тое ж самае. І адно, што стала зразумела, што яны не ў камітэце дзяржбяспекі Мінска, там ці нейкага мінскага раёна, яны ў цэнтральным следчым управленні камітэта ўсе знаходзяцца. І па астатніх таксама вось заўтра шмат з кім там дзесьці з бацькамі, дзесьці яны самі наўпрост, дзякуючы вясне, будуць заключацца ўжо дамовы. І адвакаты уступяць сваю справу, хаця падобна па тым, як адчувала сёння адвакатка Мирослава Лазовскага, простай справай гэта не будзе. А ці затрыманне Змітра Дашкевіча неяк звязана, як думаеце, з гэтай справай, ці гэта будзе асобнае? Я думаю, што гэта мы будзем бачыць, як будуць рухацца падзеі. Але мне здаецца, што па ўказанню Лукашэнкі некалькі дзесяткаў баевікоў у краіне не знайшлося, і яны вырашылі шукаць проста актыўных патрыётаў, которые вядомыя,
да которых можна звярнуцца як бы. І ўвогуле мы бы хацелі звярнуцца безумоўна да тых людзей, которые чыняць гэтых беззаконня, да тых людзей, которые арыштоўваюць людзей. Ведаеце, калі нехта і увасабляе нейкую нацыянальную небяспеку краіны, так это тыя, хто зараз робіць гэтыя правакацыі, затрымоўваючы людзей і называючы іх баевікамі тэрарыстамі. Ведаеце, наша краіна неяк спрабуе ачуняць пасля таго гвалту 2010 года, который адбываўся на грамадзянскай супольнасці, пасля таго гвалту, который адбываўся над нейкай міжнароднай салідарнасцю, і былі згублены все дыпламатычныя каналы супрацоўніцтва паміж нашай краінай і цывілізаваным светам. І мы проста заклікаем спыніць гэта ўсё і вызваліць невінаватых людзей, таму што так не павінна быць. Сядзець мусяць тыя людзі, которые зараз чыняць гэтае беззаконне. Мы не ведаем, чый гэта след, зараз это папулярныя тэорыі, да, шукаць рука Масквы паўсюль. Мы не ведаем, хто гэта робіць, мы не ведаем, чыё гэта лобі робіць, мы ведаем, што гэта людзі невінаватыя, яны мусяць быць на свабодзе. Гаспадар Ніна, а ці вы збіраецеся неяк акрамя звароту СМІ, ці яшчэ нейкія дзеянні? Ну, відавочна, ўжо выходзяць на сувязь таксама розныя сябры, прадстаўнікі розных арганізацый з іншых краінаў. То бок гэта мы хочам, каб все-таки інфармаванне міжнароднай супольнасці адбылося. Таму што такое ўражанне, што усе пачалі у сувязі з пэўнымі зрухамі, скажем так, знешняй палітыкі адносна у бок захаду, закрываць, заплюшчваць вочы на тое беззаконне, якое працягвае чыніцца ўнутры краіны. Таму важна, каб міжнародная супольнасць, таксама іншыя краіны разумелі, што сістэмных зменаў, на жаль, тут яшчэ не адбылося. Па-другое, гэта, ну, на мае ўласна, скажем так, адказнасць, я бяру эту ж працу са сваякамі, таму што для многіх гэта першы раз, і відавочна яны напужаныя, яны не разумеюць, чаму іхны муж там ці сын, добры грамадзянін, адказны чалавек, там таленавіты там чалавек, зараз яму забіраюць яго як апошняга злачынцу, і пры тым, што ў большасці выпадку, я вельмі рада, што з Дундуковымі, маімі блізкімі сябрамі, адбылося так ашчадны, скажем, варыянт, калі так можна сказаць, а астатніх забіралі з таго самага Калесію Даху і таго самага Мірослава Лазовска. Я баюсь, што іншых з прымяненнем жорсткай сілы. Мірослава прывялі дадому ў кайданках, збіты твар, збітая патыліца, не далі, толькі далі дазволілі выпіць вады, і я баюсь, што так прыблізна такое стаўленне было да іншых, хто, ну, пры сабе не меў малых дзяцей. Так не павінна быць, таму гэта максімальная праца і з людзьмі, з грамадскасцю, каб таксама разумелі, што тут адбываецца. Ці думаеце, неяк гэта паўплывае на тое, што будзе 25 сакавіка? Я не хочу рабіць ніякіх прагнозаў. Я хочу толькі спадзявацца, што ў нашых людзей хопіць мужнасці, смеласці і разумення, што адседзецца і дачакацца, што само па сабе штосьці стане лепшым, так немагчыма. Што кожны мусіць ўсё ж такі нарэшце асэнсаваць, што ось крок нейкі мужны, адказны, публічны мусіць зрабіць кожны, толькі тады насамрэч нашае грамадства будзе зрушвацца наперад, і вось такіх прэцэдэнтаў больш ужо ніколі не будзе. Таксама варта зазначыць, што Зміцер Дашкевіч з сябрамі яны заахвочылі далучацца ў дружыну, которая мусіла абараняць шэсце 25 сакавіка. То есть гэта тыя людзі, которые не проста не маглі дапусціць правакацыю. Яны хацелі зрабіць усё магчымае, каб спыніць нават тыя правакацыі, которые маглі б там узнікнуць. Таму мне здаецца, што ўлада тым больш мусіць звярнуць на гэту ўвагу і вызваліць гэтых людзей. І таму прыпісваць ім магчымыя правакацыі, которые яны нібыта хацелі зладзіць, альбо нібыта хацелі арганізаваць, гэта поўная хлусня. Таму што мы можам бачыць, што ў публічнай прасторы, ва ўсіх паведамленнях у СМІ мы бачым заклікі, далучайцесь у дружыны, будзем супрацьстаяць любым правакацыям, будзем абараняць наша шэсце. Трэба мець на ўвазе. Ну, там, сябры, калі ёсць яшчэ нейкія пытанні, можна прыватна тады падыходзіць, задаваць. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі ўсім. Иногда это была прессовая конференция Насты Полежанки, Нины Шедловской и Ганны Дундаковой. Ихних сяброў і мужоў затрымалі учора, і сёння па невядомых, не патлумачыўшы па якіх прычынах, гадзіну таму Змітра Дашкевіча і яшчэ двух сябраў Малдовага фронту, Сергея Пальчэўскага
і Артема Левченко затрымалі на Карла Маркса вуліцы, дзе яны ўсталёўвалі мэблю. Людзі ў цывільным звезлі іх, не прадставіўшыся, і невядома куды. Наста Палажанка не ведае, дзе яны зараз знаходзяцца. Яны звязваюць усё гэта з падзеямі 25 сакавіка, да якіх актыўна заклікаў Дашкевіч удзельнічаць у дні волі. Тут сабралася шмат журналістаў, таксама прыйшлі грамадскія актывісты на Карла Маркса да разбітай машыны Змітра Дашкевіча. Ніна Шыдлоўская. Зараз нас показывае машину з разбитым шклом. Таму іх всіх затрымалі, дзе яны знаходзяцца на дадзены момант, сказаць цяжка. Кажа, што адразу пасля затрымання яны знайшліся ў ленінскім раусе. Пасля размовы з вамі я туды паеду і буду спадзявацца, што я знайду іх там. Але невядома, куды яны паедуць далей. Настя, з чим ви зв'язуєтеся сьогодні з затриманням? Ці зв'язано яно з тим, що було ввечері? Я, на вялікі жаль, не ведаю, з чым звязваць гэтае затрыманне. Мне хочацца верыць, што это прэвентыўнае затрыманне напярэдадні 25 сакавіка, але, як паказвае мой сумны досвед, цалкам верагодна, што гэта всяго-то толькі, што гэта, наадварот, затрыманне звязанае з заявам Лукашэнкі пра некалькі дзесяткаў тэрарыстаў. Я думаю, што некалькі дзесяткаў тэрарыстаў, баевікоў не знайшлося ў краіне, безумоўна, і таму яны затрымоўваюць сяброў арганізацый, которых уже 15 гадоў як не існуе, і сяброў актыўных, патрыятычных, молодафронтаўцаў, пра которых вядома. Разумееце, все, што дома зразумела, так, што спачатку Лукашенко гучаў сцэнар, Настасья Дашкевич распавядае, што інфармацыя пра Змітра Дашкевіча была з ленінскага рауса. Адразу пасля прэсавай канферэнцыі яна адправіцца туды. З чым гэта звязана, яна таксама не можа патлумачыць, пакуль ніякай інфармацыі ад затрыманых не ўдалося атрымаць ні ад сённяшніх моладафронтаўцаў, ні ад 11 затрыманых па справе, так званай справе баевікоў, лягер якіх учора быццам бы быў знойдзены паміж Бабруйскам і Асіповічамі. Ведаешь, что звычайно в таких выпадках зачиняюць машину, вызываюць эвакуатор и везуць на платную стоянку. На платную стоянку. А я зачинила, там еще фишка. Настя Дашкевич не ведае, як адсюль эвакуваць гэтую машину, тому што яна разбітая. Хто був відомо, невідомо, хто не бачив. І без шкла. Нагадаю, корэспандэнты радыё пабачылі, які прыйшлі сюды першымі, пабачылі, як людзі ў цывільным заклейвалі разбітае шкло пакетамі, але пры з'яўленні журналістаў яны адразу з'ехалі адсюль на мікрааўтобусе. Настя Дашкевич шукає документи на автомобіль у Бардешкову. Что, выклепаем ментом?
Я думаю, что, видишь, спочатку я поеду в этот Ленинский роуд. Ключі возьмеш? Может быть, заберу ключи. Кто я? Ні, зафіксувати факт, що нападок був на чоловіка. Так это все долго будет. А потом, коли что, может, вернулся, его ключи дай? Не, сразу надо. Сразу? Блін, так. Я боюсь, Уже що буде буде темно довго. настає. І може потім тут вийти, почекати. Хай прийдуть, розберуться. Потелефонуй. Я знайшов свою машину побитою, збитим стеклом. Зараз Настя Дашкевич визначається з тим, як їй поступити з машиною. Она собирается ехать в Ленинский РУС. Была информация, что Зміцер Дашкевич мог знаходиться там, але пакуль підтвердження гэтага не было. Знаходимся Сергей Пальчевский. Так, нагадаю, что машина разбитая, паколькі на ёй прыехаў Сергей Пальчевскі, і у гэты час праходзіла затрыманне Змітра Дашкевіча і Артёма Лёўчанкі, і відаць, Пальчевскі адмовіўся выходзіць з машыны, і шкло было разбіта, яго адтуль дасталі. Нагадаю, вы глядзелі на простую трансляцыю Радыё Свабода. Мы знаходзіліся каля аўтамабіля Змітра Дашкевіча. Сёння яго і Сергея Пальчевскага і Артёма Лёўчанку затрымалі людзі ў цывільным і звезлі ў невядомым накірунку. Машыну разбілі, калі там знаходзіўся Сергей Пальчевскі. Наста Палажанка і Ніна Шыдлоўская і таксама Ганна Дундукова, жонкі і сяброўкі затрыманых учора і сёння людзей. Сабралі тут прэсавую канферэнцыю і распавядалі пра тое, з чым магчыма звязаныя ўсе гэтыя масавыя затрыманні. Больш падрабязна пра затрыманні двух апошніх дзён сёння о 20-й гадзіне вы глядзіце у наўпроставым эфіры на Радыё Свабода у перадачы «Вынікі дня».